Ой. Буслик, не могу, як тяжко. Жахливо глядеть на твой живот, Топа. Ай-яй-яй. Ён як паветраны шарик, здаецца, яшчэ крыху і лопне. Ой, каб хутка вырасці, прыйдзецца некаторы час і пацярпець. Ух, цяжка. А я казал табе, што гэта дрэнны спосаб есці праз сілу. Добра, што я не згадзіўся на гэты эксперымент. Ой, нічога. Хутка ў жываце булачкі не будуць сварыцца, уладкуюцца тады і пачну расці. Ой, не ведаю, Топа. Можа, табе вады прынесці? Здзякуюся, Буслік. Ці што? Я нават глыбока ўдыхнуць не магу, а ты піць прапануеш. Няма куды. Добрый вечар, сябры. Прабачце, што вітаю вас лежачы, пакуль не маю магчымасці сядзець. Стан здароўя не дазваляе. Ой. Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. У мяне такое ўражанне, што Топа наш ці лопне як шарик, ці ўзнімецца ў паветра і паляцець. Ой, дарэмна ты так хвалюешся, Буслік. У мяне ўсё пад кантролем. Расці па-сапраўднаму, гэта вам не ў цацкі гуляць. Ой, трымайся, Топа. Ой, трымаюся. А ты, Буслік, лепш прынясі растамер, калі ласка. Адчуваю, што зараз пачну расці. Я хуценька, Топа, толькі ты ляжы і варушыся, каб чаго не здарылася. Усё будзе добра. Ой. Сябры, калі вынікі майго эксперыменту будуць выдатнымі, то раскрыю вам сакрэт. Колькі булачак трэба з'есці, ой, каб хутка вырасці. Ой. Ну вось як ты сябе адчуваеш, Топа? Ой, пакуль што булкі ў жываце ніяк не супакойваюцца. Ой. Напэўна, ім там месца не хапае. Ох, ну давай ужо, вымярай мяне, можа, я вырас. Так. Ой. Вымушаны цябе расчараваць. Але пакуль твой рост не пабольшаў. Гэта, Буслік, немагчыма. Столькі булак з'еў і не падрос. Ой. Відаць, гэты спосаб не працуе. Глупства. Памеры яшчэ раз, калі ласка, і глядзі. Больш уважліва. Зараз. Ой, ну што, як не вымярай, але ты ні на рысачку не вырас. Ну як так? Чаму столькі з'еўшы не расту? Ой. Ай-яй-яй-яй. Ой. Добрый вечер, сябры. Добрый вечер, Ой, Фінка. прывітанне. Ой. Топочка, Ой. что с тобой? Ты захварэў? Ой, не захварэў, але мне не вельмі добра. Ой. Напэўна, з'еў нешта не то. Еў ён толькі булачкі, але каб вы ведалі, феечка, колькі. Ой, а навошта так шмат? Ой, ну, каб хутчэй вырасці, ну навошта ж я ж... Топа лічыць, што чым больш з'ясі, тым хутчэй станеш вялікім. І дарэмна, Топачка, празмерная ежа не пойдзе на карысць, наадварот, шкодзіць здароўю. Во. Ой, ну яшчэ пачакаю, можа, і вырасту. Ой. Не трэба чакаць, я зараз зраблю гарбату з фенхелем. Яна дапаможа. Ну, Топа, патрымайся яшчэ крыху. Ой. Фу. Слухай, Буслік, не чароўная палачка гэта ляжыць. Яна самая. Ой. Не варушыце, Топа, з тваім жыватом гэта небяспечна. Нічога, я асцярожна. Ой, Буслік, у мяне з'явіўся новы план. Ну? І ты павінен мне дапамагчы. Ой.
Зразумела, дапамагу. Ты ў такім стане, што нельга не дапамагчы. Што рабіць? Ой, Буслік, Ну? накіруй на мяне чароўную палачку са словамі. Чароўная палачка, зрабі топу дарослым. Ты што? Без дазволу феі? А калі чараўніцтва не атрымаецца? Ці атрымаецца не тое, што ты хочаш? Ой, Буслік, ну няма часу. Хутка вернецца фея. Я старэйшы і табе дазваляю. Давай хутчэй. Ну, Топа, калі што пойдзе не так, крыўдуй на сябе. Ой, я гатовы, давай. Чароўная палачка, зрабі Топу дарослым. Топа, Топа! Что тебе, Буслик? Ой, здаецца, ты вырас. Не перешкоджай своим глупством. У меня завтра важная нарада у лясным товаристве. Треба подрыхтоваться. І ми што, не пагуляем у крыжыкі-нулікі, як дамаўляліся? Какие крыжики, какие нулики. Ай! Иди, книжку лепш почитай. І мультики со мной ты не будешь глядеть? Мальчик, ты серьезно? Кажу тебе, у меня нема часу. Займися чим-небудь корисним. А вось і я. Ой, Топа, табе полепшила? Ну что яшчэ? Я ж просил не турбовать меня. Прабачце, калі ласка. Федька, Топа ўжо вырас, стал дарослым. І мне ён таким зусім не падабаецца. А вырас ён пры дапамозе маёй чароўнай палачкі? Так, мы больш ніколі не будем яе чапаць, толькі калі ласка. Федька, верните нашага маленькага Топу. Ай, у спячку. Я паспрабую. Лекавую гарбату принесли. Ой, дякую вам, феечка. Ой, паспрабую. Топа, ты не памятаеш, што было? А что было? Дзякуючы чароўнай палачцы ты вырас, стал дарослым. Правда? Ага. Чародейство атрымалася? Ой-ой-ой, прабачце, феечка, што без дазволу. Ай-яй-яй-яй-яй. Але я не памятаю, якім быў дарослым. Ой, не надто добрым дарослым ты быў. Не гуляць не хацеў, не мультики глядзець. Не можа такога быць. Але было менавіта так. Толькі ў свой камп'ютар глядзеў і адмахваўся ад мяне. Таму заставайся лепш малым. Такім ты нам больш падабаешся. Так, подзялюся з вами сакрэтам. Усе дарослыя мараць вярнуцца ў дзяцінства. Але, на жаль, гэта немагчыма. Правда? Так, бо дзяцінства самая шчаслівая, цудоўная і бесклапотная пара ў жыцці. Гуляй, весяліся, адпачывай. А дарослым то пастаць паспееш. Яшчэ і надакучыць быць такім занятым і сур'ёзным дарослым. Что ж, вы мяне пераканалі. Не буду больш спяшацца стаць вялікім. Пабуду яшчэ малым. Ой, я вельмі рада. А між іншым, як ты сябе адчуваеш? Ой, значна лепш. Дзякуй вам. Лекавая гарбата дапамагла. На здароўе, Топачка. А зараз давайте глядзець мультфільм. Давайте. Ой. Ну што ж, надышоў час рыхтавацца да адпачынку. Чысціць зубкі і дзюбкі, мыць тварыкі і лапкі. І хутчэй сны глядзець. Добраноч, дзяўчынкі і хлопчыкі. І самых чароўных вам сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень, отплывае за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в кут далекий.
игрушки, гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так сама, каля мамы, тихо, тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачаня ты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.